Цягнік збіў жанчыну. У Менску ствараюць цэлы дзяржаўны орган для змагання з так званым экстрэмізмам, а ў Варшаве сотні беларусаў выйшлі адсвяткаваць Дзень волі. Кароткія навіны нядзелі. Запрашаю. У горадні на чыгуначным пераездзе грузавы цягнік збіў жанчыну. Пацярпелую са шматлікімі траўмамі шпіталізавалі, паведаміў тэлеграм-канал абласной міліцыі. Абставіны інцыдэнту высвятляюць адмыслоўцы. Напярэдадні ўвечары 42гадовая жанчына ішла праз чыгуначны пераезд на ўчастку горадня парк раённая. Гэтае месца абсталяванае пешаходным пераходам, святлогукавой сігналізацыяй і сістэмай відэаназірання. Аднак пацярпелая была ў навушніках, таму не заўважыла і не пачула цягніка, які набліжаўся. Яна павярнула галаву, калі той быў ужо за метр ад яе. У Пружанскім раёне на Берасцейшчыне ратавальнікі зліквідавалі буйны пажар. У вёсцы Баяры агонь знішчыў 6 нежылых дамоў і 12 гаспадарчых пабудоваў. Ніхто не пацярпеў, паведамілі ў міністэрстве надзвычайных сітуацыяў. На месцы працавалі больш за дзясятак адзінак тэхнікі. Маштабы інцыдэнту ў Баярах пакажам без каментара. У Менску ладзяць правяранне адносна інцыдэнту на праспекце Дзяржынскага. Напярэдадні відавочцы апублікавалі ў сеціве відэа з незвычайнымі паводзінамі мінака. Мужчына, імаверна, ў нецвярозым стане выходзіў на праезную частку і спрабаваў спыніць аўтамабілі. Пры гэтым, паводле відавочцаў, крычаў, што памірае. У выніку мужчыну затрымалі. Парушальнікам аказаўся 39гадовы жыхар сталіцы. Яго даставілі ў медычную установу. Дзеянням мужчыны даюць прававую ацэнку. У каталіцкім касцёле сёння адзначаюць пальмавую нядзелю, інакш вядомую як вербніцу. Гэта ўспамін уваходу Езуса Хрыста ў Ерусалім, калі жыхары гораду урачыста віталі яго пальмавымі галінкамі за некалькі дзён да пакутаў і ўкрыжавання. Паводле традыцыі ў касцёлах сёння асвячаюць вербныя галінкі. Адсюль і народнае свята, назва гэтага свята. Гэта апошняя нядзеля перад Вялікаднем. Сёлета каталікі і пратэстанты сустрэнуць у васкрашэння Хрыстова 5 красавіка, праваслаўныя на тыдзень пазней. У Менску з'явіцца адмысловая камісія ў справе так званага экстрэмізму. Менскі гарвыканкам пастанавіў стварыць новы дзяржаўны орган. Паводле публікацыі на нацыянальным прававым партале асноўнай задачай камісіі стане аналіз і ацэнка сімволікі, атрыбутыкі і інфармацыйнай прадукцыі наконт наяўнасці прыкметаў выяўлення экстрэмізму. Пасля 2020 года рэжым аб'явіў экстрэмісцкім абсалютную большасць недзяржаўных медыяў, суполкі і тэлеграм-каналы ў сеціве, а таксама занёс у адпаведны спіс творы культуры. Пад рэпрэсіі часова трапілі нават вершы класіка беларускай літаратуры 19 стагоддзя Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча. Менчукам прапанавалі скардзіцца на маршруткі, а дакладней на выпадкі перавышэння аўтаперавознікамі дапушчальных тарыфаў. Паведамляць можна на прадпрыемства «Сталічны транспарт і сувязь». Новыя цэны на праезд у грамадскім транспарце ў Менску дзеюць з 27 сакавіка. З гэтага дня для маршрутак увялі тарыфную столь – 3 рублі 30 копеек, а паездка да гарадоў спадарожнікаў сталіцы не павінна каштаваць вышэй за 5 рублёў. У пачатку сакавіка менчукі абурыліся падаражэннем у адной з маршрутак з 4 да 5 рублёў. Пасля ўмяшання чыноўнікаў цану знізілі. У Берасці праходзіць грамадскае абмеркаванне праекту новага асфальтабетоннага заводу. Яго плануюць пабудаваць на вуліцы Газдзецкага, паведаміла выданне «Віртуальны Брест». Як паказвае практыка, з'яўленне такога аб'екту заўсёды выклікае пытанне ў жыхароў праз сур'ёзны выклік для мясцовай экалогіі. Ініцыявала будаўніцтва гарадское ЖКГ. Пляцоўку на 7,5 гектараў выбралі ў прамзоне, але ўсяго за некалькі сотняў метраў ад жылых дамоў. Галоўныя асцярогі гараджанаў звязаныя з высяканнем тысячаў дрэваў і блізкасцю да водазбораў. Аўтары праекту абяцаюць, сучасныя сістэмы ачысткі і жорсткі кантроль выкідаў звядуць рызыкі да мінімуму. Жыхары маюць час да 24 красавіка, каб скіраваць заўвагі мясцовым уладам.
Каб зладзіць сход з распрацоўнікамі, трэба паспець падаць заявы да 8 красавіка. Каханне на сцэне у гарадзенскім абласным драматычным тэатры здарылася незвычайная падзея. Пасля прэм'ернага паказу «Цёткі» адзін з гледачоў выйшаў на сцэну і звярнуўся да сваёй дзяўчыны, пасля чаго зрабіў ёй прапанову. Як гэта было, глядзіце без каментара. Нацыянальны авіяперавознік «Белавія» зноў павышае паліўныя зборы на папулярныя турыстычныя кірункі. Ужо з траўня падаражаюць рэйсы ў Егіпет. Тураператары звязваюць гэта з ростам сусветных цэнаў на паліва і змяненнем маршрутаў палётаў. Паводле іхнай інфармацыі, з 1 траўня дадатковы паліўны збор на рэйсы ў Егіпет складзе $30 з чалавека. Пры гэтым апошні раз паліўны збор «Белавія» павялічвала ў сярэдзіне сакавіка. Тады змены закранулі рэйсы ў Егіпет, В'етнам, Кітай і Турцыю. І гэта не адзінае падаражэнне, звязанае з ростам сусветных цэнаў на нафту. Напярэдадні цэны на паліва ў Беларусі выраслі на 4 капейкі. Выступы палітыкаў, канцэрт, кірмаш з дранікамі і тэатралізаваная інсцэнізацыя. У Варшаве напярэдадні адзначылі Дзень волі. Некалькі сотень чалавек прайшліся цэнтральнымі вуліцамі польскай сталіцы, трымаючы бел-чырвона-белы сцяг даўжынёю 330 метраў. Zawsze upominamy się o... Мы заўсёды нагадваем пра поўныя правы грамадзянаў Беларусі. Гэта ваш дом, пакуль не будзеце мець свабоды ў сябе ўдома. Тут ваш парламент, пакуль у вас няма вольнага. Я рэпрэзентую еўрапейскі парламент. Ён застаецца для вас адкрыты, пакуль не будзе дэмакратычных выбараў у Беларусі. Нам бояться нема чого. Ми нічого не зробили злочинного. Ми вийшли на вулиці, тому що ми супроть того здеку. Вийшли, каб сказати, що ми за мир, ми мирні люди. Я вас всіх люблю, мої дороженькі. Живе Білорусь! На гэтым ставім кропку. Сёння о 19 гадзіне менскага часу ў нашым эфіры традыцыйна студыя «Белсад», а там яшчэ больш навінаў. Калі вы глядзіце нас у Ютубе, стаўце ўпадабанні і пакідайце каментары, захоўваючы захады бяспекі. Зычу ўсім добрай нядзелі.